Купалу і Коласу прысвячаецца. Зямля Беларусі, зялёныя долы, з крыніц тваіх чыстых пад шумнай вярбой зачэрпнулі думы Купала і Колас. На кожнай сцяжынцы іх песня і голас. 140 год назад успыхнулі дзве найярчэйшыя зоркі беларускай літаратуры — Янка Купала і Якуб Колас. Успыхнулі, каб паказаць усяму свету, што ёсць такі народ, што ёсць такая мова. Яны — беларускія пісьменнікі, гонар нацыі. Максім Горкі пісаў: «У Беларусі ёсць два паэта, проста пішуць так ласкава, сумна, шчыра». 7 ліпеня 1882 года у фальварку Вязанка, Маладзечанскі раён, нарадзіўся Іван Дамінікавіч Луцэвіч, будучы народны паэт Беларусі Янка Купала. Вёска Вязынка, хата на ўзгорку ля гаю, усёй краіне вядомай ты стала. У глухім гушчары беларускага краю тут на свет нарадзіўся Купала. Лепшыя вершы савецкага часу беларускага песняра былі створаны ў мястэчку Ляўкі. Першы верш «Мужык» з'явіўся ў 1905 годзе у газеце «Северо-Западный край». У 1908 годзе выйшаў першы зборнік вершаў Янкі Купалы «Жалейка». Затым з'явіліся зборнікі «Гусляр» і «Шляхам жыцця». Творчасць Купалы — гэта песня беларуская, легенда беларуская, жыццё беларускае. Пясняр, чые гукі лунаюць над краем, пясняр, чыёй песні даверыў па праву народа неўміручыя думы і славу, пясняр, чыё стала любімае імя даўно неадлучным ад нашай радзімы. І замірае спелы колас, і хлебароднаю парой гучыць, ляціць Купалаў голас над гэтай вечнаю зямлёй. Прадзедаў спакон вякоў не засталася спадчына, паміж сваіх і чужакоў яна мне ласкай матчынай, анёлы мне баюць казкі, сны, вясеннія праталіны. І лесу шэлест верасны, і ў 3 лістапада 1882 года у вёсцы Акінчыцы, Стаўбцоўскі раён, нарадзіўся яшчэ адзін волат беларускай літаратуры, будучы народны паэт Беларусі Якуб Колас. Рукой падаць ад вёскі да Альбуці. Шчаслівы я, бо тут усё: і людзі, і Нёман, і дубы, мая радня. Шапчу: «Мой родны кут, як ты мне мілы», а на зямлі і ў небе цішыня. Раскінуў бусел над радзімай крылы. Калыскай паэзіі Коласа было Панямонне. У гэтым маляўнічым краі праходзілі маленства і юнацтва паэта. Тут упершыню адчуў ён гора народа. Тут нарадзілася яго любоў да роднай зямлі, яго песня. Вобразы мілыя роднага краю, смутак і радасць мая, што маё сэрца да вас парывае, чым так прыкованы я? Першы верш Якуба Коласа «Наш родны край» быў апублікаваны ў 1906 годзе ў газеце «Наша воля». Першы зборнік вершаў «Песні жальбы» выйшаў у свет у 1910 годзе. Колас любіў паэзію моцна і шчыра. Самыя значныя яго творы — паэмы «Новая зямля» і «Сымон Музыка». Пазней з'явіліся аповесці «Дрыгва», «На прасторах жыцця», трылогія «На ростанях», шматлікія апавяданні і вершы. Дзён юначых быў калыскай Нёман. Бурная, імклівая рака, чуў ты плач над ім і шчыры гоман, песні селяніна, рыбака. Тваё сэрца гэта ўсё ўмясціла, шчырае, шырокае, як свет. І свой край, што родным быў і мілым, ты з любоўю апяваў, паэт. О, край родны, край прыгожы, мілы кут маіх дзядоў! Што мілей у свеце Божым гэтых светлых берагоў, дзе бруяцца срэбрам рэчкі, дзе бары лясы гудуць, дзе мядамі пахнуць грэчкі, нівы гутаркі вядуць. Гэтых гмахаў безгранічных, балатоў тваіх, азёр, дзе пад гоман хваль крынічных думкі думае прастор, дзе ўвосень плачуць лозы, дзе вясной лугі цвітуць, дзе шляхом старым бярозы адзначаюць гожа путь. Гэй, адвечныя курганы, сведкі прошласці глухой, кім вы тут панасыпаны, чыёй воляю рукой вы раскіданы па полі, даўніх спраў вартаўнікі? Эх, не скажаце ніколі, што казалі вам вякі. Вы пуцінаю няроўнай бежыце ў далечыню, у бок Віліі чароўнай і пад светлую дзвіну. У далёкім 1912 годзе на хутары Смольня адбылася першая сустрэча двух вялікіх песняроў. Гэтай сустрэчай пачалося іх сяброўства, якім яны вельмі даражылі. Іх галасы ў адзін зліліся, як руслы рэк, і паплылі. Святло і згода прыжыліся на беларускай вось зямлі. Пагоркі ўрочышча Акінчыц і Вязынкі лясны масіў не раз да роздуму паклічуць і прыдадуць нам творчых сіл. Вязынка і Ляўкі, Мікалаеўшчына і Альбуць, літаратурныя музеі песняроў у Мінску — это жывыя сядзібы, дзе нябачна прысутнічаюць іх гаспадары. Вялікая заслуга песняроў у тым, што яны стварылі сапраўдныя шэдэвры нацыянальнага мастацтва, узнялі беларускую літаратуру да ўзроўню перадавых літаратур свету. Іх імёнамі названы тэатры ў Мінску і Віцебску, вуліцы, універсітэты, школы, бібліятэкі. Іх творы перакладзены на замежныя мовы. Увасоблены ў тэатральным, музычным і кінематаграфічным мастацтве. Апошнім прытулкам для вялікіх песняроў стала беларуская зямля, якой аддалі яны свой цудоўны дар. Янка Купала трагічна загінуў у Маскве 28 чэрвеня 1942 года. Якуб Колас памёр 13 жніўня 1956 года. У парку восеньскім стаіш, удаль бязмежную глядзіш. Пад лісцяў пушым залаты, што бачыш ты, што чуеш ты? Паклон табе ад родных ніў, паклон за тое, што ты быў, што сілу меў і мужнасць меў сказаць за тых, хто анямеў. На сталічнай плошчы узвышаецца велічны помнік Якубу Коласу, а побач з ім героі пісьменніка, увекавечаны ў бронзе, дзед Талаш і Панас, героі аповесці «Дрыгва», і Сымон Музыка з Ганнай. Пад ліпамі, здаецца, бачу я, як абняліся Колас і Купала. Упершыню іх разам хвалявала краса і сіла думак, пачуцця. Прайшла ў размове шчырай ноч уся, а раніца над Смольняй уставала і сонцам ясным іх каранавала. Святла хапіла да канца жыцця. Як быццам розныя зямля і неба, ды іх, паэтаў, адчужаць не трэба. З вытокаў самабытных галасы зліваюцца в адзін народны голас. Без Коласа ў Купалы менш красы, а без Купалы пабяднее Колас.